З вами меркаванне сумленных людзей. Гэта аўдыяверсія матэрыялаў, якія мы публікуем на платформе Substack і ў якіх дзелімся сваімі думкамі з нагоды значных падзей і працэсаў у нашай краіне. Як спрут Лукашэнкі уцягнуў Беларусь у вайну. 23 траўня Белпол апублікаваў даклад, у якім на фактах даказвае, што Лукашенка добра ведаў пра наступ Расіі на Украіну ў лютым 2022 года. Ведаў і браў непасрэдны ўдзел у фарміраванні на тэрыторыі Беларусі расійскай групоўкі для ўварвання на тэрыторыю Украіны. Ведаў і аддаваў паветраную прастору ў распараджэнне расійскай авіяцыі для агрэсіі. Ведаў і забяспечваў пастаўку боепрыпасаў і тэхнікі са сваіх складоў расійскім войскам. Усё ён ведаў і не толькі ён. Няма сэнсу пераказваць змест даклада. Спасылку на яго можна знайсці ў апісанні. У ім дастаткова падрабязна ўсё апісана і са зместам яго варта азнаёміцца, каб зразумець маштабы гэтага ведання і адпаведна адказнасці Лукашэнкі за учыненыя злачынствы. Таму што, будзем спадзявацца, адказваць за іх усё ж калі-небудзь прыйдзецца на судзе крымінальным, судзе гісторыі ці судзе Божым. Але ўвагу хочацца звярнуць на некалькі іншых момантаў. Момант першы. Гэты даклад усё ж не зрабіў эфекту бомбы. І не таму, што ў ім нечага не стае. Наадварот, гэта, так бы мовіць, першы поўны збор усіх злачынстваў. Хаця, па праўдзе, у сённяшніх умовах вельмі дзіўна было б чакаць хвалі абурэння ад беларускага грамадства. Якое там абурэнне з-пад плінтуса, куды загнаў усіх беларусаў Лукашенка. Аднак нельга сказаць, што нейкі асаблівы розгалас гэты даклад выклікаў у незалежных СМІ, у замежных медыях ці сярод палітыкаў. Навіна пра яго, як мноства іншых, хутка ўспыхнула, але гэтак жа хутка згасла, без працяглых рэфлексій, аналізаў, зазіранняў у мінулае. Таму што многія быццам бы даўно разумеюць. Так, Лукашенка цудоўна ведаў пра напад на Украіну. Праўда, гэтае разуменне пакуль мала што мяняе. Ён застаецца на сваім месцы і, здаецца, пакуль няблага сябе пачувае. Зараз жа усе гэтыя факты яшчэ адна папка для судовых працэсаў, якія пакуль невядома калі адбудуцца. Але ў гэтай адсутнасці рэакцыі важна іншае. Падобна, з пэўнага моманту нас усё менш і менш стала здзіўляць і эмацыйна кранаць тое, што Лукашенка і ягонае атачэнне ўвесь час вядуць нейкія мутныя справы, займаюцца карупцыяй, цалуюцца з дыктатарамі па ўсім свеце, гандлююць з імі зброі. Усе проста прывыклі. Звыкліся, што праз Белаз, прэзідэнцкі спартыўны клуб, прэзідэнцкі фонд, праз Дзіму, Віцю, праз Алексіных, Шакуціных, Баскавых, Вераб'ёў, Тапузідзісаў і іншых кішэнных персон пракручваюцца схемы такой неверагоднай складанасці, канцы ў якой знайсці вельмі і вельмі цяжка. Усе прывыклі і махнулі рукой, нават не зважаючы, што паводле ацэнак багацце сям'і Лукашэнак з гэтых схем разраслося да гадавога бюджэту ўсёй краіны, каля 14-15 мільярдаў долараў. І тут сітуацыя як з атрутай. Калі прымаць яе пакрысе, то можна выпрацаваць імунітэт, прызвычаецца. Лукашенка скормліваў беларусам атруту сваёй беспакаранасці і правяраў тыя славутыя цярплівасць і талерантнасць, штораз павялічваючы канцэнтрацыю атруты. Ён кожны раз уздымаў планку сваёй уседазвольнасці, бачачы, што адпор з нашага боку слабы. Нам не ўдалося супрацьстаяць ягоным намаганням па ўзурпацыі ўлады. Не ўдалося не дапусціць падпарадкавання сям'ёю галоўных актываў цэлай краіны. А Лукашенко ўспрыняў, што беларусы праглынулі гэтую атруту, звыкліся і падсунуў новае выпрабаванне – вайной. Згадайце, як падчас усебеларускага народнага сходу ў лютым 2021 года ён цераз абзац свайго выступлення заклінаў «Вайна, вайна, вайна», ужо тады, напэўна, добра ведаючы, што чакае наперадзе. І раптам раз, атруты мы з'елі столькі, што аказаліся атручанымі цалкам. Мы – суагрэсары. Прынамсі, так цяпер нас успрымаюць нашы суседзі-украінцы. Няўжо з рахманных, памяркоўных, цярплівых беларусаў мы ператварыліся ў пачвар, якія забіваюць. І ўсё праз сваю абыякавасць, праз усё тое цярпенне і талерантнасць, праз тое, што мы прывыклі да зла. І цяпер палітыкам, у якіх засталася магчымасць кантактаваць са знешнім светам, прыходзіцца прыкладаць неверагодныя намаганні, каб давесці, што беларусы – гэта не Лукашенка, што беларусы – не пачвары. Спрут, які ўсё кантралюе.
Але ёсць у дакладзе Белпол яшчэ адзін важны момант. Вядома, Лукашенко стаіць на чале сваёй сістэмы, якая робіць махінацыі, рабуючы краіну, карае сваіх грамадзян за непакорлівасць і удзельнічае ў вайне супраць суседзяў. Але Лукашенко ўсё ж не адзін. Сваімі параскіданымі ва ўсе бакі шчупальцамі гэты спрут кантралюе ўвесь свой апарат, усю дзяржаўную машыну і ўцягвае ў свае махінацыі. Больш за тое, ёсць у спрута яшчэ адна здольнасць – плявацца сваёй чорнай фарбай, замазваючы на адлегласці ўсіх, хто побач. Таму, калі пра будучую атаку на Украіну ведаў Лукашенка, то ведалі і іншыя з ягонага атачэння. Ведаў міністр абароны Віктор Хрэнін, той самы, што за 2 дні да нападу даваў слова афіцэра міністру абароны Украіны Алексею Рэзнікаву, што нападу не будзе. Ведалі аб крамлёўскіх планах у Генштабе ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь, бо, як адзначае Белпол, мелі дакладныя звесткі пра месцазнаходжанне, склад і ўзбраенне расійскіх войскаў. Дакладна разумелі, што фарміраванне наступальнай групоўкі завершанае і былі ў курсе магчымых напрамкаў удараў і іх мэтаў. Ведалі кіраўнікі Міністэрства ўнутраных спраў, якія аддавалі загад падначальным у Дзяржаўтаінспекцыі патруляваць велізарныя аўтакалоны забеспячэнняў для расійскай арміі. Ведалі многія. Саўдзельнікі ў злачынствах. Лукашенко заўсёды рабіў сваіх чыноўнікаў саўдзельнікамі злачынстваў, каб як мага мацней прывязаць да сябе, зрабіць залежнымі ад ягонага лёсу, ад ягонага знаходжання ва ўладзе. У 2020-м ездзіў па краіне і намаўляў: «Толькі не здрадзьце мне», а пасля ўзяў і замазаў, як той спрут, усіх сваімі чорнымі справамі. І ўжо з кожным новым злачынствам, пачынаючы ад здзекаў з пратэстоўцаў, пасадкі Ryanair і заканчваючы удзелам у агрэсіі супраць Украіны, усё больш і больш людзей траплялі ў ягоную пастку. І вось глядзіш, пад злачыннымі загадамі стаяць подпісы дзясяткаў міністраў і соцень чыноўнікаў, кіраўнікоў прадпрыемстваў, начальнікаў цэхаў, ідэолагаў і гэтак далей. Маса, якую Лукашенко пацягнуў за сабой, паступова становіцца ўсё большай і большай. І яны ідуць з ім да канца, бо не бачаць магчымасці адкруціць назад, перайсці на іншы бок. Спрут моцна трымае за горла. Вось і атрымліваецца, што мінскі завод колавых цягачоў, які ў 2020-м крычаў Лукашэнку «Сыходзь», сёння займаецца падтрыманнем у тэхнічна добрым стане расійскай ваеннай тэхнікі, якая пасля б'е па ўкраінскіх гарадах. Напрыклад, па горадзе Сумы на вербніцу 2025 года, у выніку чаго загінулі 35 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей, і амаль 130 атрымалі раненні. А дырэктар гэтага прадпрыемства падпісвае загады, паводле якіх у зону так званай спецыяльнай ваеннай аперацыі адпраўляецца добрая сотня супрацоўнікаў завода, каб атрамантаваць расійскі «Іскандэр», які пасля зноў будзе біць па ўкраіне. І вось ужо у крывавай схеме саўдзелу тыя, хто нядаўна прагнуў перамен. Кола замыкаецца? Пакуль не. Пра гэта гавораць у самім Белпол. На беларускіх прадпрыемствах, якія вырабляюць прадукцыю для ваенных мэтаў РФ, вельмі шмат браку. На гэта скардзіўся нават Лукашенко. Гэта паказвае, што беларусы збольшага супраць вайны. Цяпер яны не могуць адкрыта пратэставаць, аднак падпольна робяць вельмі шмат. Гэта значыць, не ўсе яшчэ прывыклі да ролі суагрэсараў. На жаль, спосабаў дэманстраваць гэта знутры краіны застаецца ўсё менш. Але вось наперадзе замаячылі вучэнні «Захад-2025». На тэрыторыю краіны зноў, як і ў 2021-2022 годах, паедуць расійскія эшалоны з тэхнікай, асабовым складам, боепрыпасамі. Верагодна, Лукашенко і зараз ведае пра планы сваіх саюзнікаў. Нам жа застаецца толькі пра іх здагадвацца і падрабязна вывучаць даклад Белпол, каб правесці паралелі і знайсці там магчымыя падказкі. Усё ж на гісторыі вучацца. І гэта меркаванне сумленных людзей. Падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі і абавязкова пішыце сваё меркаванне ў каментарах. А на платформе Substack вы знойдзеце тэкставую версію гэтага матэрыяла. Спасылка ў апісанні. Чытаць артыкул на Substack можна цалкам ананімна і без падпіскі. Але каб не прапусціць новае меркаванне сумленных людзей, падпішыцеся і новы матэрыял прыйдзе вам прама на электронную пошту. Галоўнае, памятайце пра бяспеку і ўказвайце электронны адрас без асабовых дадзеных.